Нечаканыя прыгоды сумна вядомага беларускага сілавіка. Аказалася, што героя тэлефонных зліваў палкоўніка Александра Кісяля, які заклікаў калечыць дэманстрантаў, раптоўна апусцілі на раённы ўзровень. У 2019-м ён быў прызначаны першым намеснікам у міліцыю Брэсцкай вобласці, а таксама быў начальнікам міліцыі грамадскай бяспекі. Там Кісель і праявіў сябе падчас жорсткага разгону пратэстаў. У злівах ягоных размоў з калегамі міліцыянт хваліўся бесчалавечным абыходжаннем з атрыманымі і, шчодра перасыпаючы гэта ўсё матюкамі, казаў, што чым больш пратэстоўцаў пасля звернуцца ў бальніцу, тым лепш. Здавалася, што такая стараннасць дала плён, бо ў 2024-м Кісяля забралі на аналагічную пасаду ў мінскі аблвыканкам, але цяпер ён пакаціўся ўніз. Кісель быў прызначаны начальнікам міліцыі Валожынскага раёна, што для яго з'яўляецца адназначным паніжэннем. Выхадныя ўнеслі жыцці як мінімум 6 беларусаў. У нароўлі на пажары загінулі 73-гадовая пенсіянерка і 2 яе праўнукаў. Яшчэ адзін малы знаходзіцца ў рэанімацыі. Што стала прычынай узгарання, пакуль невядома, але агонь заўважылі суседзі і яшчэ да прыезду ратавальнікаў яны паспелі дапамагчы выбрацца з агню старэйшаму дзіцяці і дзядулю. Ратавальнікі вынеслі і іншых, але і пажылая гаспадыня дома і 2 малых, яе 10-гадовы праўнук і 5-гадовая праўнучка, памерлі па дарозе ў бальніцу ў машыне хуткай дапамогі. За жыццё яшчэ аднаго хлопчыка зараз змагаюцца медыкі. 7-гадовае дзіця ў цяжкім стане дастаўленае ў рэанімацыю. А ў Барысаўскім раёне знайшлі рыбака, якога не маглі адшукаць апошнія 8 дзён. Мужчына прыехаў адпачыць разам са сваяком, але той, прачнуўшыся раніцай, знайшоў на беразе ракі толькі вуды. Па выніку цяпер зніклага ўсё ж знайшлі, але, на жаль, ужо не жывым. Што дакладна здарылася, будуць высвятляць судова-медыцынскія эксперты і следчыя. Яшчэ адзін чалавек загінуў у страшнай аварыі ў Чэрыкаўскім раёне. Там кіроўца мікрааўтобуса выехаў на сустрэчную паласу і ўляцеў у лесавоз. Удар быў такім моцным, што ад бусіка засталася толькі куча металалому, а яго кіроўца загінуў. А ў Добрушы 68-гадовага пенсіянера збіла машына проста на пешаходным пераходзе. Па выніку пацярпелы сканаў у бальніцы, а кіроўцу цяпер чакае крымінальная справа. Беларускія ўлады працягваюць перапісваць і забараняць няправільную, на іх думку, гісторыю нашай з вамі краіны. І цяпер яны прызналі экстрэмісцкім дакументальны фільм пад назвай «Дарога на Курапаты». Яго знялі яшчэ ў 1990 годзе, і фільм уяўляе сабою выдатнае дакументальнае сведчанне злачынстваў бальшавіцкага рэжыму супраць беларускага народа. У ім захаваны паказанні сведак тых падзей, якія на момант здымак былі яшчэ жывыя. Прычым адметна, што ў пачатку 90-х дарогу на Курапаты дэманстравалі па ўсім Савецкім Саюзе. Гэты фільм быў часткай цыклу дакументальных стужак, які таксама ўключаў фільмы «Жаўрукі Беларусі» і «Успаміны пра Мікалая Равенскага». За гэты цыкл яго аўтар Міхаіл Ждановскі ў 1994 годзе атрымаў дзяржаўную прэмію Рэспублікі Беларусь. Але прайшло 30 гадоў, і цяпер праўда пра савецкае мінулае аказалася пад забаронай, і замест прэміі можна атрымаць ужо хіба што крымінальную справу. Дзіўныя справы адбываюцца ў беларускай медыцыне. Актывістамі незалежнага прафсаюза медыкаў пры падтрымцы фонду медыцынскай салідарнасці Беларусі «Баямедсол» і праекта «Белыя халаты» быў падрыхтаваны маштабны агляд беларускай сістэмы аховы здароўя. Паводле яго, нягледзячы на адкрыццё новых кардыялагічных цэнтраў і рост колькасці высокатэхналагічных умяшанняў, Беларусь застаецца адной з краін Еўропы з найвышэйшай смяротнасцю ад хвароб сэрца і сасудаў. Паводле міжнародных даных, беларусы паміраюць ад сардэчна-сасудзістых захворванняў у 3,5 разы часцей за немцаў і больш чым удвая часцей за палякаў. І каля траціны пацыентаў з інфарктам міякарда па-ранейшаму не маюць доступу да лячэння, якое ў краінах Еўрасаюза ўжо даўно стала стандартам. Пры гэтым праблема, як адзначаюць аўтары даследавання, не зводзіцца толькі да высокай смяротнасці. Афіцыйная беларуская статыстыка паказвае вялікія адрозненні ў паказчыках сардэчна-сасудзістых захворванняў паміж рэгіёнамі. Для краіны з адзінай сістэмай аховы здароўя такія разыходжанні выглядаюць незвычайнымі. Яны могуць сведчыць пра розную якасць дыягностыкі і дыспансернага назірання, праблемы са статыстычным улікам або
або недастатковае выяўленне захворванняў у асобных рэгіёнах. Інакш кажучы, частка пацыентаў можа проста не трапляць у афіцыйную статыстыку своечасова. Нечаканая гісторыя. Беларускі маньяк, які сядзіць у Расіі, каб зацягнуць працэс і даўжэй затрымацца ў СІЗА, патрабуе перакладчыка на беларускую мову. Олег Салтрукович вядомы як серпухаўскі маньяк. У 2007 годзе ураджэнец Брэста трымаў у страху ўсё Падмаскоўе. На яго рахунку серыя з 13 злачынстваў супраць жанчын, як забойства, так і разбойныя нападзенні. Прычым крымінальны бэкграунд у Салтруковіча быў і ў Беларусі. Нешта за крадзеж і аліменты, але абмежаваўся умоўным тэрмінам. Яшчэ некалькі выпадкаў да суда не дайшлі, хаця яны таксама былі сур'ёзнымі. Рабаванне з замахам на забойства дзяўчыны і спроба згвалціць іншую дзяўчыну. А калі маньяка злавілі ў Расіі, то ён спрабаваў прыкінуцца хворым, і яму нават часткова паверылі, накіраваўшы на прымусовае лячэнне. Аднак паўторная экспертыза выявіла, што Салтрукович здаровы і проста ўдала прыкідваецца. У выніку злачынцу далі каля 20 гадоў зняволення і адправілі ў калонію. Там ён атрымліваў новыя крымінальныя справы і новыя тэрміны ўжо за напады на супрацоўнікаў. Меркаваная дата вызвалення Салтруковіча цяпер гэта 2031 год, але да яго яшчэ трэба дажыць. Але за кратамі маньяку відавочна не соладка, ён нават заяўляў пра катаванні. Таму беларус прыдумаў хітрую шматхадоўку – атрымаць новыя лёгкія крымінальныя справы, якія не павялічаць агульны тэрмін, але дапамогуць яму вырвацца з калоніі. На час следства вязня павінны вывозіць у СІЗА. І ён хацеў гэтым скарыстацца напоўніцу. Таму Салтрукович проста з калоніі напісаў 2 лісты з пагрозамі суддзю і памочніцы прокурора. А далей пачалася трагікамедыя, бо следчыя завялі справу па гэтых пагрозах, але зацягнулі ўсё так, каб яны дайшлі да суда толькі праз 2 гады, калі ўжо выйдзе тэрмін даўніны. А значыць, суд проста павінен быў спыніць пераслед за тэрмінам даўнасці. Салтрукович у сваю чаргу падаў апеляцыю, настойваючы, што яго абавязкова трэба судзіць. Такім чынам маньяк дабіваўся пераводу ў следчы ізалятар. А каб яшчэ больш усё зацягнуць і падаўжэй застацца ў СІЗА, ён пачаў патрабаваць перакладчыка на беларускую мову. Салтрукович заявіў, што як беларус не разумее большасці сказанага па-руску, таму не можа абараняцца ў судзе. Праўда, нічога з усяго гэтага па выніку не спрацавала. Суд разглядзеў справу хутка, адхіліўшы ўсе просьбы пра перакладчыкаў. Вырак наступны: за лісты з пагрозамі Салтруковичу нічога не будзе, і разглядаць справу паўторна ніхто не збіраецца. Так што ўжо вельмі хутка маньяку давядзецца вяртацца ў калонію. Абсалютна дзікая гісторыя цяпер разварочваецца ў Польшчы. На прыватным участку каля горада Жэшаў, які належыць 57-гадовай доктарцы патолага-анатаму, былі знойдзеныя закапанымі парэшчкі 32 чалавечых пладоў. Сама доктарка цяпер узятая пад варту. Падчас допыту яна прызналася, што закопвала плады самастойна. Інфармацыя аб тым, што ёй нехта дапамагаў, у следства пакуль няма. Паліцыянты разам са спецыяльна навучаным на пошук сабакам працягваюць перакопваць тэрыторыю сядзібы. На гэты момант афіцыйна пацверджана знаходка 32 пладоў, якія былі схаваныя пад зямлёй на рознай глыбіні. Акрамя парэшткаў, на двары знайшлі вялікую колькасць медыцынскіх адкідаў, уключаючы шкло для мікраскопаў і фрагменты знішчанай бальнічнай дакументацыі. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, сама доктарка тлумачыць свае дзеянні навуковымі мэтамі. Яна сцвярджае, што падчас пандэміі COVID-19 нібыта забірала матэрыял з бальніц, дзе працавала, каб праводзіць медыцынскія даследаванні дома. Следства зараз знаходзіцца на раннім этапе і правярае некалькі версій здарэння. У тым ліку пракуратура запытала дакументы з усіх медыцынскіх устаноў, дзе была працаўладкавана падазраваная. Пракуроры асобна падкрэслілі, што на дадзены момант няма ніякіх доказаў таго, што лекарка праводзіла нелегальныя аборты. Усе знойдзеныя парэшткі адпраўлены ў морг для экспертызы. Спецыялісты павінны вызначыць, колькі часу яны знаходзіліся пад зямлёй і адкуль менавіта трапілі на прыватны ўчастак. Пакуль што падазраваныя прад'яўленыя абвінавачванні ў здзеку з парэшткаў і знаходжанні іх па-за месцамі пахавання, а таксама ў незаконным захоўванні небяспечных медыцынскіх адкідаў. У Беларусі працягваюцца арышты, суды і пасадкі па палітычных справах. Так, 72-гадовага беларускамоўнага айцішніка асудзілі па цяжкіх палітычных артыкулах. Александр Катлянік доўгі час быў звязаны з гандлем, а на пенсіі стаў індывідуальным прадпрымальнікам у сферы праграмавання.
Але спакойнай старасці не атрымалася. Менчука кінулі за краты за ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні і заклікі да прычынення шкоды Беларусі. Мужчыну пагражала да 12 гадоў калоніі, але дакладны вырак пакуль невядомы. А былога міліцыянта з Гродна абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве і судзілі завочна. У ліпені 2020 года Михаил Куцко запісаў зварот з заклікам быць з народам да сваіх былых калег. Ён таксама распавёў, што раней служыў у пераўпаўнаважаным аддзела па наркакантролі і супрацьдзеянні гандлю людзьмі крымінальнай міліцыі Гродна. Пазней Куцко быў вымушаны з'ехаць з Беларусі, але яго былыя калегі пра той зварот, як бачым, не забыліся. Цяпер экс-праваахоўніка судзілі завочна. Куцко прызналі вінаватым у перадачы замежнай дзяржаве і яе прадстаўнікам дзяржаўных сакрэтаў Беларусі, а таксама іншым аказанні дапамогі замежнай дзяржаве ў правядзенні дзейнасці, накіраванай на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы Беларусі, і прызначылі мужчыну 15 гадоў калоніі. Таксама былога міліцыянта абавязалі выплаціць 500 базавых велічынь штрафу. Цяпер гэта 22,5 тысячы рублёў. Новы скандал паміж вядомым тэлевядучым Дмітрыем Шепелевым і сям'ёй яго памерлай жонкі Жанны Фрыске. Сястра Жанны заявіла, што сваякі спявачкі хочуць сустрэцца з яе сынам Платонам, аднак бацька хлопчыка усяляк перашкаджае гэтым зносінам і нават прапісаў малога ў Беларусі. Але ў Шепелева зусім іншая версія падзей. У 11-ю гадавіну з дня смерці Жанны Фрыскі ён апублікаваў вялікі пост, дзе напісаў, цытата: «З кожным пражытым годам я ўсё мацней спачуваю яе пажылым бацькам, якія страцілі любімую дачку». Аднак Шепелев заявіў, што вымушаны быў адмаўляць на ўсе просьбы аб сустрэчы з Платонам, бо яны былі аб адным — сустрэцца ў тэлевізійнай студыі, пад камерай і на публіку. Далей цытата тэлевядучага: «Ёсць рэчы, якія я, як бацька, вырашаю адзін. Сустрэчу майго сына з кім бы там ні было, гэта не матэрыял для эфіру. Сям'я — гэта не кантэнт. Я кажу гэта спакойна і без крыўды. Тое, што адбываецца паміж блізкімі людзьмі, не мае патрэбы ў здымцы і монтажы. Для мяне памяць пра Жанну — гэта не шоу, гэта глыбока асабістае, не на паказ». Канец цытаты. Вось такія навіны. Падпісвайцеся на канал, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.